Ось, павернемся да дакументаў, на гэтым спіс блин, там дакументаў, ё-маё, там яшчэ дакументаў можна ржаць і ржаць, карацей. Дэкларацыя аб знешнепалітычных прыярытэтах дэмакратычнай Беларусі. Дэмакратычнай Беларусі аб прыярытэтах. А што гэта азначае? Трэба ж расшыфроўка, таму што, ну, незразумела. Дэмакратычныя сілы падкрэсліваюць свой еўрапейскі выбар для Беларусі і выказваюць падтрымку Украіне ў яе справядлівай барацьбе за тэрытарыяльную цэласнасць. І ось тут проста ось у меня амаль што падгарэла, але я потым пачаў ржаць і мяне перастала падгараць. Ось. Таму што дэкларацыя аб знешнепалітычных прыярытэтах дэмакратычнай Беларусі. Па-першае, людзі заяўляюць, што пра нейкі еўрапейскі выбар для Беларусі. З якога гэта часу 6700 пачалі быць вырашальнай большасцю для Беларусі. Беларусі, ну, зараз уже менш, але, скажем так, на свой момант Беларусі, умоўна кажучы, 10 мільёнаў. Ось, накірунак пра развіццё краіны ў той ці іншы бок прымаюць беларусы. Не нейкая групка там, якая назвала сябе лідарамі дэмакратычных сілаў Беларусі і гэтак далей, за якіх 6700 прагаласавала ўсяго-то беларусаў. Ну, як бы, як вы можаце казаць пра гэта? Хто вас упаўнаважыў? Таму што такія рашэнні прымаюцца большасцю, ці як мінімум парламентам дзеючым. А зараз дзеючага парламенту ў Беларусі няма. Як бы, як такія самапрагалошаныя могуць вырашаць аж цэлыя накірункі развіцця краіны. Дарэчы, краіны, у якой яны ні на што не ўплываюць. А потым ось самае проста ось трэба ж неяк быць у гэтай тэме, таму мы прыкліпаем да прыярытэтаў Беларусі тэрытарыяльную цэласнасць Украіны, за якую яна змагаецца. Была б шляпа, я б зняў бы. Таму што як з гаўна зрабіць канфетку, гэта вось так. Просто зрабіць... гэта, так, там еўрапейскі выбар, мы ж Еўропу, еўрапейцы ж нам грошы даюць. Еўропу, так, а што там зараз у Еўропе? Украіна, тэрытарыяльная... Давай, таксама сюды, Украіну, тэрытарыяльную цэласнасць. Всё, гэта будзе наш план. Всё, клас, дакумент, декларацыя. Галасуем, падпісваем. Ну, гэта просто, такая кринжаціна, що просто... Ой, 6700. Зноўку ж.